Здравствуйте, товарищи. Шаноўныя чальцы рады. Трэцяе пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9 А класа аб'яўляецца адкрытым. Прашу уключыць гімн наша аб'яднання і 8 класа. Чальцы рады. Ад імя чальцоў Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў 9 А класа, ад Імя дэлегатаў першай Магілёўскай раённай канферэнцыі, якая праходзіла зусім нядаўна. На ваш розгляд прапануецца пастанова аб выкананні прынятых рашэнняў першай Магілёўскай раённай канферэнцыі. Пастанова утрымлівае ў сабе стварэнне пасад сакратароў па знешніх сувязях, сакратара па прапагандзе і сакратара па арганізацыі сходаў. На сумеснай нарадзе, якая праходзіла падчас канферэнцыі, мы у асобе дэлегатаў дадзенай канферэнцыі з цвёрдасцю вырашылі зацвердзіць гэтае рашэнне. Таму што мы лічылі, што гэта рашэнне дапамогуць нашай грамадзе вучняў і Магілёўскаму раённаму камітэту грамады зрабіць жыццё грамады вучняў лепш. Поэтому, шаноўнае панства, ставіцца на галасаванне. Хто за прыняцце дадзенай пастановы з складу рады, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякую. Слова для выступу мае старшыня Магілёўскага раённага камітэта Даніл Вячаслававіч Максакаў. Але, шаноўныя таварышы дэлегаты, шаноўныя таварышы чальцы рад, паважаныя госці, у сувязі з асобнымі праблемамі Даніла Вячаслававіча Максакава ён не сумеў прыйсці на наша пасяджэнне і папрасіў мяне зачытаць яго прамову. Уважаемые члены Рады, от имени всего руководства громады учащихся, от имени Центрального комитета, в частности, громады учащихся, от имени Президиума громады учащихся, на ваше рассмотрение выносится вопрос о назначении товарища Богомазова Федора Владимировича секретарем по пропаганде Могилевского районного комитета и о моем назначении секретарем по организации собрания Могилевского районного комитета. Под моем подразумевается кандидатура Данила Вячеславовича Максакова. Также я бы хотел от своего имени, прозвучавшего перед докладом, хотел бы выдвинуть на пост секретаря по внешним связям от имени Центрального комитета громады учащихся, от имени Президиума, от имени Общепартийной Рады и всего руководства нашей партии Ангелину Александровну Лысковскую на пост секретаря по внешним связям. Усе тры пастановы, шаноўныя чальцы рады, выносяцца на галасаванне. Хто за прыняцце дадзеных пастаноў, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякую. Паважаныя абраннікі грамадаўцаў. Трэцяе пасяджэнне Магілёўскай раённай рады агульнарэспубліканскага аб'яднання «Грамада» вучняў 9 класа аб'яўляецца закрытым. Прашу ўключыць гімн нашага аб'яднання і гімн 9 класа, 8.